День, шановні гості! Ми раді вітати вас у нашій навчальній установі. Ось яна, наша Круговицька середня школа. Ходьте і будьте як дома у нас. Вітать вас ради кожний клас. Живем мы одною дружной семьей, где кожный дараться, кожный герой. Круговицкая средняя школа – одна из найстарейших школ Брестской области. Заснована у 1869 году як народная. С 1914 по 1918 церковно-приходская. С 1921 по 1939 громадская. С 1939 по 1954 семигодовая. С 1954 года по теперешний час средняя школа. У 1985 году побудований новий будинок школи. Символом нашей школы является герб, стяг и гимн, затвержденная на Совете учнів школы в 2008 году. На гербе кветка, 6 пелёстков кветки означают 6 аспектов здоровья: физичный, интеллектуальный, эмоциональный, социальный, духовный, особистый. Пелёстки кветки пофарбованные у колеры веселки, что означает идею счастливого детства. Разгорнутая книга указывает на то, что это герб навчальной установы. Трехугольник размещен вершиной вверх, бесконечность удосконаления человека. 3 вершины трехугольника, 3 киты, на яких стоит школа. Это веды, умения, творчесть. Солнце означает науку, свет. Кветка знаходится у руках дитяти. Это значит, насколько важно выховать з самого раннього узросту погляд на здоров'я, адукацію і самоудосконалення як головну коштовність. Герб у вигляді щита означає оборону дітей від небезпечного. Стяг уявляет собой прямоугольное полотно, складается из 2 часток. Слева червоно-зеленая полоса, як на стягу нашей родимой. Справа на полотне блакитного кольору, який символізує безоблачне небо, ярко засвітила 7 кольорами веселка. Кожний колір відповідає накірункам діяльності школи: родима, чоловік, веди, праця, культура і здоров'я. А пісня, яка стала гімном нашої школи, створена нашими педагогами. Слово написала Жданюк Галина Константиновна, а музику Муха Валентина Миколаевна. Сонцем
школу одразу вправляю у невеличку галерею картин выпускницы нашей школы Лебедевой Вероники Васильевны. Яна иллюстровала разные куточки нашей вёски: каплицу Абуховичу, Дубова, Свято-Георгиевскую церкву. А гэта бацькі, наш гонар дзіцячы. Тут сем'і, што добра і шчыра жывуць. Мы песню хвалебную ім праспяваем, хай далей нам светач веры нясуць. А на гэтых фотаздымках вы можаце бачыць, чым займаюцца нашы вучні ў вольны час. Гэта спартыўныя гульні, экскурсіі, выхаваўчыя мерапрыемствы, якія праводзяцца ў нашай школе. Тут свецяць ярка нашы зоркі, яны сапраўдны зоркапад. І верым, пастарацца толькі, тут апынуцца кожны будзе рад. Мы імі ганарымся і гаворым шчыра і з павагай. Яны ў вучобе першыя, няма чаго казаць у дыспутах, канферэнцыях, алімпіядах. І не як зоркі тыя, што сярод другіх гараць. Не думайце, што жывём мы толькі урокамі. Часу ў нас стае на ўсё. Нас цікавяць і агляды, і конкурсы. Жыць цікавей, як віруе жыццё. І ў спорце, скажам, не апошняе. Добра ўдаецца валейбол, лёгкая атлетыка царыцца ў школе, і ты да перамогі будзь заўжды гатовы. Школа наша, як краіна ведаў, добры, слаўны астравок, дзе пануе клопат і ўвага, саюз вучняў, педагогаў і бацькоў. Пачынаем збіраць галерэю партрэтаў выпускнікоў. Мы працягваем нітачку часу, пляцём з сучаснасцю гадоў. Яшчэ ў забытым, старадаўнім, прыемна нам сталеццю пыл страхнуць, пажыць мінулым, гэткім мудрым слаўным, быццё дзядоў у смутку ўспамянуць. Наступны прыпынак нашага падарожжа – гэта этнаграфічны куток. Тут знаходзяцца сабранымі вучнямі і настаўнікамі прадметы побыту, адзення, абутак, прылады працы нашых продкаў. Зрэж дрэва і лісточкі скручацца, счарнеюць, сохнуць. Сарві кветку, яна завяне і страціць сваю прыгажосць. Так і чалавек. Забудзе сваіх продкаў, не будзе памятаць пра традыцыі культуры, асуджаны на духоўную беднасць. Будзеш заўсёды памятлівымі, цікаўнымі, жывымі, удзячнымі сваім продкам. Come on, girl. I fell so fast, can't hold myself back. High heels, red dress, all by yourself. Gotta catch my breath. I'm slipping into the lava, and I'm trying to keep from going under. Baby, who turned the temperature harder? 'Cause I'm burning up with you, baby. Walking that room, all I can see is you into the lava, and I'm trying to keep from going under. Baby, who turned the temperature harder? 'Cause I'm burning up with you, baby. Burning up in this place tonight. The crowd is singing loud. I'm feeling right. Get up and dance. Don't try and fight it. It wrong for real. That's no lie. Stop, drop, and roll. Самае каштоўнае на зямлі – веды. Ужо старажытны чалавек клапаціўся, каб яго веды не губляліся. Земляроб учыў сваіх дзяцей, як вырошчваць зерне. Майстар расказваў ім, як будаваць прылады працы. Будаўнік – як будаваць дамы. Страціць чалавек веды, загіне яго праца. А нашы людзі, працавітыя, дбаюць аб захаванні сваіх традыцый.
Таму і край наш багаты. З чым параўнаць цябе, родная, мілая, дзе яшчэ знойдзеш такія мясціны? Ты моя белая, сіняя-сіняя, спадчына слаўная, край мой адзіны. Тут наша праходзіць жыццё, і долі другой не жадаю. З дзяцінства жыве пачуццё любові да роднага краю. And I'm trying to keep from going under. Baby, who's on the temperature harder? 'Cause I